Чаму беларускі найчасцей маўчаць пра харасмент, у якіх сферах дамаганні найбольш распаўсюджаныя? Па якім артыкуле аднавіўся ў ЭГУ прафесар Селецкі, якога абвінавачвалі ў харасменце? Пра ўсё гэта пагаворым з гендернай актывісткай Настай Базар, ініцыятаркай флэшмобу «Хопіць гвалціць», якая зрабіла справаздачу пра сексуалізаваны харасмент у беларускім грамадстве ў эміграцыі. Добрый дзень, гэта «Пік свабоды». Тут Ганна Соусь і мая суразмоўца, грамадская актывістка, гендерная экспертка Наста Базар, якая разам з праваабарончай арганізацыяй «Прававая ініцыятыва» падрыхтавала справаздачу пра сексуалізаваны харасмент у беларускім грамадстве ў міграцыі. Яго прэзентацыя адбываецца ў рамках грамадскай сусветнай кампаніі «16 актыўных дзён супраць гвалту над жанчынамі». Добрый дзень, Наста. Добрый дзень, Ганна. Падаецца, слова «харасмент» так ужо устойліва ўвайшло ў сучасную лексіку, але давайце ўсё ж патлумачым чалавечай мовай, што гэта за звер такі харасмент. Так, я таксама троху блыталася ў яго значэнні, таму што да таго, як я пачала даведвацца і даследаваць гэтую тэму, я была ўпэўнена, што гэта датычыцца толькі сексуалізаванага дамагання, але насамрэч харасмент гэта больш шырокая такая рамка. Галоўнае, што адрознівае, гэта для мяне іерархія і ўлада. Калі нешта робіцца толькі таму, што ў мяне ёсць для гэтага нейкія рэсурсы, ўлада, гэта ўжо харасмент. Бо гэта не толькі сексуалізаваныя дамаганні насамрэч, гэта і булінг на працы, гэта і ігнор на працы, гэта крык таксама сюды падыходзіць. Таму гэта больш шырокая рамка, але чаму мы звузілі яе да сексуалізаванага гвалту, вось менавіта, каб не было гэтага расплывання, таму што вельмі лёгка сказаць, што там жанчыны таксама крычаць, альбо там тое, што жанчына лічыць, што яе ігнаруюць, гэта яе асабістае меркаванне. Таму мы вырашылі ўсё-такі пачаць з таго, што, так сказаць, не да пабіччя, тое, супраць чаго не папрэш. Гэта сексуалізаваны харасмент, і гэта вельмі непрыемная гісторыя, таму што пасля таго, як я запусціла хэштэг «Хопіць гвалціць» увесну гэтага года, вялікая колькасць беларусак пачалі дзяліцца сваімі гісторыямі, але пачалі з'яўляцца гісторыі менавіта вось такога плана, менавіта харасменту, пра харасмент, калі беларускі пачалі дзяліцца сваімі гісторыямі на іх працы, у НДА-сектары, у іншых сферах, мы пра гэта падрабязней пагаворым. І тады, калі я пачала пра гэта гаварыць, прынамсі, у нейкай камунікацыі такой асабістай, была такая думка і меркаванне такое, што гэта разавыя нейкія сітуацыі, гэта, як бы не праблема. Таму менавіта таму у мяне была вялікае жаданне зрабіць вось гэтую справаздачу, і я вельмі рада, што менавіта праваабарончая арганізацыя, як бы не спецыялізуючыся фем-арганізацыя, так, а менавіта праваабарончая арганізацыя «Прававая ініцыятыва» узялася за гэта разам са мной, і мы разам вось ужо на фінальным этапе падрыхтоўкі гэтай справаздачы, якая ў хуткім часе пабачыць. Ну і давайце агулам пра яе раскажам, што гэта было, якія пытанні вы праводзілі, якая была метадалогія і якія высновы вы зрабілі. Так, тут вельмі важна сказаць, што я не магу назваць імёны, і не хачу, і я не магу заяўляць, таму што не я з'яўляюся актаркай падзей. Я вельмі ўдзячна за давер беларускам, якія мне даверліся, і асабіста я ведаю даволі шмат гісторый, што я маю надзею разам з, там, не ведаю, з маёй працай, з тым аўтарытэтам, які я ўжо зрабіла менавіта ў плане даверу, маю надзею, што гэтага будзе дастаткова, каб паверыць, што гэтага вельмі шмат. Не хацелася б прыбегаць да такіх ужо крайніх варыянтаў, калі мы выносім у паблік, таму што у нас была такая гісторыя ўвесну, так, я думаю, усе памятаюць. І гэта вельмі шмат бруду, гэта вельмі шмат спрэчак, гэта два лагера, якія даказваюць, хто мае рацыю, хто не мае рацыю. Я бачу мэтай змены, а не канкрэтнае выключэнне канкрэтных людзей. Па-першае. Па-другое, вельмі важна таксама сказаць пра вось гэта аднаўленне. А як мы не прыдумалі не тое, як гэта прыпыніць, не тое, як пакараць, а уж тым больш трэба прыдумаць, а як потым чалавеку вярнуцца, а што чалавеку трэба зрабіць, каб ён мог аднавіць свой аўтарытэт і вось сказаць, так, я зразумеў. Мне здаецца, што прынамсі агучыць, што я не меў рацыю, альбо папрасіць прабачэння, альбо
перастаць рабіць тое, што ты робіш, гэта ўжо вельмі шмат. Але для гэтага трэба называць рэчы сваімі імёнамі. Менавіта таму вось гэта справаздача з'явілася. Справаздача гэта дакумент, і гэта такое нешта афіцыйнае, дзе будзе вельмі афіцыйнай мовай напісана, пісала не я пісаць не люблю і не ўмею, я люблю размаўляць і збіраць інфармацыю. Таму вось у нас будзе такая афіцыйны дакумент, і будзе як бы больш эмацыйна гэта тое, што я кажу. Я кажу больш шырэй. Я кажу пра тое, што сітуацыі насамрэч непрыемныя, сітуацыі брыдкія. І я хочу пра гэта гаварыць для того, каб гэта мяняць. Таму што маё асабістае перакананне, і не толькі маё, што пакуль мы не зменім сітуацыю з сексуалізаваным дамаганнем, з гвалтам, які выехаў разам з намі ў міграцыю, мы не зможам змяніць нічога кардынальна. Мы выехалі, самае вялікае пытанне, якое было падчас справаздачы падрыхтоўкі, чаму мы, як тыя, хто з'ехалі ад дыктатуры, з'ехалі супраць гвалту, так, выказваемся супраць гвалту, выказваемся, што мы хочам дэмакратыі і свабоды, чаму наша грамадства ў міграцыі з'ехала і працягвае, у прынцыпе, рабіць тое самае. Таму што адказы будуць у тым ліку ў справаздачы, таму што добра прыкрыцца добрымі справамі. Калі чалавек робіць нешта добрае, то яго нібыта можна яму прасціць нешта дрэннае. Але так яно не працуе, і яно зноў будзе аднаўляцца, і зноў будзе закручвацца вось гэтая сістэма гвалту. Паводле той інфармацыі, якую вы сабралі, маглі б вы сказаць, у якіх сферах дамаганні найбольш распаўсюджаны ў міграцыі, у якія сферы людзі з Беларусі вывезлі іх за мяжу? Вось, і гэта вельмі важна. Што важна сказаць, што справаздача пабудавана на адказах на пытанне, таксама на глыбінных інтэрв'ю тых беларусаў, якія пагадзіліся са мной асабіста пагаварыць, ананімна, то бок я не буду называць іх імёны, не буду апісваць сітуацыю так, каб было зразумела, пра каго ідзе мова, але цытаты, якія, на жаль, паўтараюцца, напрыклад, чаму жанчыны маўчаць, альбо што можна зрабіць, яны, безумоўна, будуць выкарыстаныя. І таксама гэта былі інтэрв'ю з эксперткамі, якія даўно працуюць з тэмай гвалту, з тэмай харасменту, з тэмай правоў жанчын. Калі казаць пра сферы, то сферы даволі шырокія, шмат сфераў. З вясны я ведала, што, на жаль, не надта добрая сітуацыя з сексуалізаваным харасментам менавіта ў беларускіх медыях незалежных, у эміграцыі. Таксама мы ведаем гісторыю пра вышэйшую установу, і так, на пачатку я знаходзіла інфармацыю, што часцей за ўсё харасмент сустракаецца ў медыа і якраз такі ў вышэйшых установах. Але вось апытанка, глыбіннае інтэрв'ю адкрылі новыя гарызонты, на жаль, і мне вельмі непрыемна гэта прызнаваць, але тым не менш, мне вядомы, і я думаю, што вельмі шмат каму вядома насамрэч, проста мы пра гэта ўсе маўчым. Сітуацыі харасменту, якія ёсць у НДА сектары, якія ёсць у праваабарончым сектары, якія ёсць у палітыцы нашай, якія ёсць, канешне ж, у такіх сферах, як бізнес, IT і гэтак далей. І гэта тое, пра што трэба гаварыць, таму што я разумею, што нібыта ставім палкі самі сабе ў колы, але на пытанне, ці не будзе гэтым карыстацца прапаганда, я б хацела б сказаць, што мы без прапаганды вельмі добра спраўляемся. І вось гэтая сістэма замоўчвання, яна дакладна не працуе. Мы так нічога не зменім. А яна не працуе таму, што слова супраць слова, таму што не хочацца вот этого хейту ў сацыяльных сетках. Якія фактары ўплываюць на тое, што маўчаць? Так, фактары. Вельмі важна пра гэта гаварыць, чаму жанчыны маўчаць. Таму што падчас крызісу уразлівыя групы заўсёды церпяць першымі і найбольш. І жанчыны, безумоўна, не выключэнне. Я б таксама звярнула увагу на тое, што, напрыклад, за 23 год статыстыка беларуская афіцыйная паказвае пра тое, што яна не новая, это кожны год так. У нас разводаў больш, чым бракаў. У нас велізарныя невыплаты па аліментам. І гэта таксама трэба гаварыць у кантэксце эміграцыі, таму што вялікая колькасць жанчын насамрэч выехала з дзецьмі, без аліментаў, без падтрымкі ад сям'і альбо ад таты дзяцей. І гэта яшчэ больш уразлівая сітуацыя, так? Калі я, жанчына, прыязджаю ў эміграцыю, у мяне няма мовы той краіны, у якую я прыехала, як толькі прыехаць, так? Альбо, напрыклад, журналістыка. Стаць журналісткай на зусім новай для цябе мове, гэта трэба таксама часу немала патраціць, так? І атрымліваецца, мне вельмі патрэбна праца, я вельмі буду за яе чапляцца і буду трымацца. І вось гэтым уразлівым станам несвядома. У мяне няма мэты, таксама важна сказаць, у мяне няма мэты абвінаваць, сказаць, ой, усе такія дрэнныя. Я хочу просто паказаць, як гэта працуе. У гэтым уразлівым стане, на жаль, жанчыны пагаджаюцца на тое, на што
у стабільным, у бяспечным стане яны не пагадзіліся. Наўрад ці бы жанчыны пагадзіліся у большасці сваёй працаваць без дамоваў, напрыклад, альбо таму што потым можна скараціць заробак і ты нічога не можаш юрыдычна зрабіць. Хаця насамрэч можна. Гэта трудавыя ўзаемаадносіны і гэта можна. Але трэба ісці ў суд, зноў-такі, у каго ёсць на гэта рэсурсы. Таксама жанчыны з адказаў і з камунікацыі маёй асабістай. Асноўныя прычыны гэта ўсё роўна ніхто не паверыць, з гэтым все роўна нічога ніхто не зробіць, але самая вялікая праблема гэта тое, што называецца рукапажатнасць. Жанчыны разумеюць, што мужчыны, на жаль, і гэтым ёсць пацверджанне і не адно, падтрымліваюць адно аднаго. І пасля, напрыклад, калі мы кажам пра медыа, то гэта ўжо не адна гісторыя, і я ўпэўнена, што таксама вялікая колькасць людзей пра гэта ведае. Што потым проста жанчына не можа знайсці сабе працу ў медыа. Калі жанчына пачынае гаварыць адкрыта і кажа пра тое, што ёсць нейкія сітуацыі, якія не павінны быць, што ёсць сітуацыя харасменту, яе проста потым нікуды не возьмуць. Калі жанчына ідзе супраць тых, у каго ёсць улада, а давайце, калі ласка, маю надзею, нехта зробіць гэта даследаванне, паглядзім, колькі ў нас галоўных рэдактараў і галоўных рэдактарак. А там, дзе галоўныя рэдактаркі, паглядзім, яны прымаюць рашэнне, ці мужчына, які не з'яўляецца галоўным рэдактарам, але тым не менш мае большы голас, чым галоўная рэдактарка. І атрымліваецца, што куды пайсці да другіх, ну вось, а да другіх тады будзе, мажліва, такая сітуацыя, што скажуць, а, ты была там, значыць, цябе той. Я прынцыпова не хачу казаць гэтае слова, але тым не менш, вось так у нас адбываецца. Чаму жанчыны маўчаць? Таму што яны разумеюць, што іх абвінавацяць, ім скажуць, што ім падалося, ім скажуць, што яны не супраціўляліся, ім скажуць, што яны неправільна зразумелі, і плюс, так, ёсць вялікая рызыка, што проста яны потым не знойдуць працу. З-за гэтага ўсяго жанчыны маўчаць. І ёсць яшчэ такая рэч вельмі распаўсюджаная, калі людзі, жанчыны, якія сутыкаюцца з дамаганнямі, з гвалтам сутыкаюцца, яны не ўсведамляюць, што гэта харасмент ці гвалт. А ці гэтую з'яву гэтае даследаванне засведчыла? Так, ну я толькі не называла б гэта прям даследаваннем, тому што все-таки я не даследавальніца. Справаздача. Так, ну, у справаздачы так, але па пытанню, што было цікава? У пытанні было пытанне такое, ці сутыкаліся вы з сітуацыяй харасменту. І вось там большасць адказала, што не, але наступных два пытання, дзе былі канкрэтныя прыклады, вось там жанчыны паадзначалі, большасць тых, хто напісалі не, былі тыя, хто напісалі не і нічога не адзначылі, і напісалі, што гэта ўвогуле не праблема. Але вялікая частка тых, хто напісалі не і не сутыкалася з сітуацыяй харасмента, потым адзначалі пунктамі і сексуалізаваныя дамаганні, і булінг, і ціск псіхалагічны. І тут я разумею, што так, это пытанне ў тым, што мы не счытваем гэта як харасмент. Шчыра кажучы, гэта цяжкае пытанне, таму што я таксама трапіўшы ў сітуацыю, калі ў мой бок быў сексуалізаваны жарт, зразумела, што я гэта зразумела толькі праз тыдзень, таму што першая рэакцыя ў мяне была, што так, усе ведаюць, што я лесбійка, і я неканвенцыянальна прыгожа, таму пра мяне наўрад ці можна жартаваць увогуле сексуалізавана. І толькі праз тыдзень я падумала, што, ну, як бы, а якое права ўвогуле чалавек меў нават у жарце уявіць мяне там у сексе. Ну, і я не давала гэтага права. І вось, здаецца, гэта такая сітуацыя, ну што тут такога, да? Але гэта непрыемна, гэта брыдка. І калі цябе клічуць на абед, напрыклад, ну, як бы, чаму б не? Я, напрыклад, пайшла б з задавальненнем са сваім начальнікам, калі б мне быў начальнік, на абед, таму што я разумею, што я б вельмі ўжо чётка праяўляла, а што, пра што гэта, так? Ну, і зноў-такі, таму што ў мяне ёсць гэта перакананне, што са мной нельга пайсці на абед там, з нейкімі мэтамі, да? Але, на жаль, большасць жанчын так думае, што калі мяне клічуць на абед, гэта мы будзем размаўляць пра працу. Калі пра мяне клапоцяцца, гэта проста чалавечыя якасці. Калі мне прапануюць вячэру з віном, то гэта просто, ну, і давайте будем шчырымі, но калі за табой там ухажваюць, калі тебе праяўляюць нейкія прыгожыя там нейкія жэсты, то гэта таксама прыемна. Праблема толькі ў тым, што не актары гэтых падзей, не актаркі не разумеюць, што гэта заканчваецца, і гэта гісторыя зноў адбываецца толькі ўжо з наступнай жанчынай.
Калі, напрыклад, і мы бачым, я разумею, што тут важна зрабіць такую рэмарку, што калі гэтае запрашэнне, напрыклад, на абед адбываецца ад людзей, якія працуюць у розных сферах ці працуюць на адным узроўні, это адная рэч, а калі гаворка пра ўладу, пра што вы падкрэслілі спачатку, то гэта зусім іншая рэч. Напрыклад, вельмі добрае таксама удакладненне, таму што, напрыклад, мы прынцыпова ў справаздачы таксама вось фармуліроўку шукаем такую, што гэта не толькі праца. Чаму? Таму што, на жаль, праваабарона, напрыклад, альбо валантэрства, альбо дапамога. І калі з'явіліся факты таго, што людзі несвядома, я думаю, што несвядома карыстаюцца сваёй уладай, дапамагаючы пацярпелым, напрыклад, былым палітзняволеным, альбо жанчынам, якія вымушаны былі эміграваць з Беларусі бегчы. І калі вось у гэтай сітуацыі здараецца флірт, вось я не ведаю, як данесці да мужчын, што гэта недапушчальна. Таму што жанчына знаходіцца ў суперуразлівым стане. Мала гэтага, я думаю, што шмат хто з нас, хто вымушана эмігравалі, таксама памятаюць гэты першы час, гэты неўстойлівасць, гэта жаданне на нешта альбо на некага аперціся і мець нейкую падтрымку. І вось у гэты момант фліртаваць жанчыны, да яшчэ больш мець секс з жанчынай, окей, бываюць стасункі, я не супраць, але калі гэта не адна жанчына, то гэта ўжо некая дынаміка, так? І гэта не пра тое, што вось там я дапамагаю, я закахаўся, яна закахалася, мы разам. Гэта хутчэй ўжо пра тое, што я карыстаюся сваімі прывілеямі. У мяне ёсць рэсурс, я дапамагаю, і свядома ці не, мне ўсё роўна. Але я гэта выкарыстоўваю для таго, каб быць не толькі тым, хто дапамог, але і файным мужчынам у вачах жанчын. І вось гэта вялікая праблема. І я думаю, што гэта трэба проста агучваць, каб было зразумела, што гэта недапушчальна, што гэта неправільна, таму што патрабаваць ад жанчын, каб жанчыны сталі больш адказнымі, каб яны сталі такія ўсе асертыўныя. Клас, канешне, мы над гэтым таксама будзем працаваць праз падтрымку жанчын. Але заўсёды трэба працаваць з двух бакоў. І ўсё-такі першасна, што б я хацела казаць, гэта не жанчынам вучыцца адстойваць межы, а мужчынам трошку прачекаць свае прывілеі і зразумець, што калі я магу дапамагаць, альбо калі я магу ўзяць на працу, то гэта не значыць, што я магу яшчэ нешта і што мне павінны яшчэ нешта. Гэта вельмі важна. Наста, вы звярнулі на самым пачатку ўвагу на сітуацыю, калі чалавек, якога абвінавацілі ў харасменце, калі ён прызнае гэта і прызнае гэта, што гэта было прыкра і што гэта вельмі важны момант у тым, што вы расследавалі. Маглі б вы на гэтым засяродзіцца? Так, я думаю, што для таго, каб нам прыдумаць вось гэтую, не тое, каб нам, не то, што мы тут з гары прыйдзем, прыдумаем, каб мы грамадствам прыдумалі, а як чалавеку потым вярнуцца, мне здаецца, для гэтага на пачатку трэба зразумець, а як чалавеку прызнаць хаця б самому сабе, што гэта не окей. Я думаю, што пакуль мы проста жывем у сітуацыі пакрывання адно аднаго, пакуль няма ніякага такой структуры ніякай, у якую жанчыны могуць звярнуцца, таму што у некаторых сферах, напрыклад, у медыа нібыта ёсць, але калі у гэтай арганізацыі мужчыны, якія сябруюць з мужчынамі, супраць якіх ідуць жанчыны, то верагоднасць вырашэння праблемы, зразумела, невялікая. Таму мне здаецца, што вельмі важна, каб быў некая структура. Так, гэта зноў рэсурсы, гэта зноў нашыя сілы, але я думаю, што варта рабіць некую структуру, у якую жанчына можа звярнуцца са сваім пытаннем, са сваёй праблемай, і тады ўжо разбірацца з гэтым. І, безумоўна, першасна гэта не публічна. Але я лічу, у справаздачы, дарэчы, будзе вельмі добрая парада і рэкамендацыя, што мы можам зрабіць. Я лічу, што нам трэба задумацца пра інстытут рэпутацыі. У нас ён не працуе. У нас вельмі добра працуе закэнцеліць жанчыну, якраз такі, якая пачынае гаварыць пра харасмент. А вось інстытут рэпутацыі мужчын чамусьці у нас не працуе. І тады мы бачым гісторыю, калі мужчыны ніводзін, напрыклад, я прынцыпова не буду называць імёны, хаця я думаю, што ўсе разумеюць. Але калі мы бачым гісторыю, што мужчыны падтрымліваюць другога мужчыну ў сітуацыі, калі яму патрэбна дапамога, гэта окей. Але калі гэтыя ж мужчыны нічога не пішуць у сітуацыі, калі той жа самы мужчына б'е жанчын, вось это у мяне пытанне. То бок, калі чалавек нават уже публічна сам кажа, добра, б'ю я жанчын, і што далей? Што вы мне зробіце, да? І тут ніхто з мужчын не рэагуе, але потым
чалавеку патрэбна дапамога, і ўсе пішуць: дружа, давай, мы з табой, і так далей. Вось гэта для мяне ёсць інстытут рэпутацыі. Калі людзі будуць проста нерукапажатнымі, калі людзі будуць разумець, што я ведаю, што адбываецца, таму што некаторыя гісторыі, калі я ў прыватных размовах пачынала цікавіцца, а ці нешта ведае нехта, людзі кажуць: о, дык гэта даўно вядома, ён жа ж такі. У сэнсе, вам даўно вядома, што адбываецца, і вы з гэтым нічога не робіце. Вы не падышлі, не сказалі: слухай, ну вось па-братэрску, гэта не окей, давай неяк па-іншаму. Вось у гэтым вялікая праблема. Таму спачатку, я думаю, трэба зразумець, а як бы што нам зрабіць. Паўтаруся, я не лічу, што варта называць імёны, там вось это ўсё публічна. Гэта вельмі шмат бруду будзе, шмат спрэчак. Але я думаю, што шмат хто глядзіць нават гэта інтэрв'ю, паглядзіць, яны разумеюць, што нет, давайте так. Я ведаю, што большасць з іх ведае, што я ведаю. Таму што я атрымлівала тым ліку, напрыклад, паведамленні ў прыват, і нет аднаго мужчыны. І гэта былі такія нібыта жаданні, як бы... Дазвольце, я пераб'ю. Ці вы атрымалі у прыват ад мужчынаў скаргі на харасмент, на дамаганні з боку жанчын? Не, я атрымала ў прыват паведамленні ад некалькіх мужчынаў, якіх жанчыны казалі пра тое, што мужчыны праяўляюць харасмент. І калі гэтыя мужчыны даведваліся праз розныя каналы, што мне гэта вядома, яны спрабавалі неяк гэта высветліць. Адзін мужчына напісаў мне, што можам сустрэцца ў судзе. Я вельмі гэтага чакаю, калі хто-небудзь мяне запросіць у суд, напрыклад. Я лічу гэта недапушчальным. Я прынцыпова не буду называць імёны, але калі мужчына, абараняючыся, нападае на жанчыну, ну, я лічу, што гэта, не ведаю, для мяне гэта проста нонсенс нейкі. Таму, вяртаючыся да пытання, а як потым вярнуцца? Я не думаю, што добрая ідэя там кшталту: о, а цяпер я ўсё зразумеў, пасыпаю галаву пеплам. Я думаю, што словы вельмі важныя, і я вельмі хацела і вельмі чакала, напрыклад, рэдакцыі зрабілі заявы пра тое, што яны супраць харасменту, супраць гвалту, таму што пасля вясенняй гісторыі толькі некалькі рэдакцый гэта зрабіла, астатнія чамусьці дагэтуль маўчаць. Канешне, я лічу, што павінны быць дакументы, якія датычацца харасменту ў кожнай рэдакцыі, прынамсі медыа. Гэта дакладна. Каб яны былі і каб іх выконвалі. Таму што адна справа слова, другая справа дзеянні. Дык вось што рабіць? Я ўпэўнена, што калі чалавек перастане жартаваць сексуалізавана, пісаць сексуалізаваныя каментары ці прапановы. Нават калі гэта ўсё на ўзроўні ўяўлення і не пераходзіць у дзеянні, але атрымліваць паведамленні пра тое, якія жанчыны прыгожыя, ці яны сексуальныя, ад чалавека, з якім ты перасякаешся на працы, ну гэта не зусім добра. Плюс вельмі важна гэта тое, што часта гэта бываюць мужчыны, ад якіх нешта залежыць. Калі я разумею, што мне трэба падтрымка і дапамога, і для гэтага мне трэба звярнуцца да чалавека, які, напрыклад, перад гэтым мяне клікаў на каву, то ў мяне пытанне: а калі я не пайду на каву, я змагу звярнуцца ў гэтую арганізацыю па дапамогу ці не? Таму што ад чаго гэта залежыць? Вось гэта трэба, каб мянялася. Я думаю, што ўсё цудоўна адно аднаму даносіць. Калі гэта проста перастане быць, калі мужчыны насамрэч перастануць так сябе паводзіць, гэта ўжо будзе вялікім дасягненнем. Плюс, конечно, у нас не так шмат эфірнага часу засталося. Я хацела два вельмі важных пытанні задаць. І адно першае тычыцца гісторыі, якая асвятлялася ў незалежных СМІ з прафесарам ІГУ Селецкім, якога студэнткі абвінавачвалі ў харасменце. Мы насамрэч не ведаем, што было, паколькі ніякага расследавання не было. Яго звольнілі ў выніку, але не за дамаганні. Вот гэтая справа не разглядалася ўвогуле. Які аднавіўся на працы, але таксама не таму, што ён не вінаваты ў харасменце. Мы не ведаем, насамрэч, вінаваты ці не. Эта справа не разглядалася, паўтаруся, а праз парушэнне працэдуры звальнення. На што б вы звярнулі ўвагу ў гэтай сітуацыі? Па-першае, я б звярнула ўвагу на тое, як гэтую сітуацыю абмяркоўвалі беларускія незалежныя медыа. Таму што я некалькі разоў прачытала, што Селецкі выйграў еўрапейскі суд. І ўсё, і на гэтым кропка. І некаторыя медыа нават падавалі інфармацыю так, што Селецкі выйграў суд менавіта па харасменту, што не з'яўляецца праўдай. Вы маеце рацыю, ён выйграў суд менавіта па неправамернаму звальненню. Я, на жаль, не магу сказаць дакладны артыкул, але якраз такі медыа і маглі б назваць гэты артыкул, тому што я ведаю, што некаторыя медыа маюць дасяг і да адвакатаў Селецкага, і ці адвакатак, я не ведаю, хто іх былі. Вось, што важна ў гэтай сітуацыі сказаць? Вось, чаму я пачала з медыа? Таму што пра гэта вельмі шмат пісалі, вельмі шмат таксама нехта абараняў, нехта абвінавачваў, але
Я не чытала, напрыклад, у медыі, толькі пасля ўжо я даведалася, што першае, што трэба ведаць, была створана асобная камісія па гэтай справе ў самім ЕГУ. У гэтую камісію ўвайшлі рэктар, прарэктар, прадстаўнікі адміністрацыі, главы дэпартаментаў і 2 студэнта з дэпартамента гуманітарнага і сацыяльнага. І гэтага было мала. І была яшчэ адна камісія, якая была ніякім чынам не датычна ЕГУ. Яна была, наколькі мне вядома, там адзіныя, хто былі вядомы, это некая адвакацкая фірма літоўская і яшчэ 3, по-моему, чалавекі, якія былі ў гэтай камісіі. Гэта не настаўнікі, это людзі, якія ніякага дачынення не маюць да ЕГУ. І гэтая камісія, вось я б гэта хацела прачытаць у беларускіх медыа, таму што, наколькі мне вядома, гэтая камісія заслухала тых, хто абвінавачвалі, і гэтая камісія якраз такі вынесла такое рашэнне звольніць Селецкага. Пра гэта ніхто не пісалі. І тут таксама пытанне, пра што мы пішам. Мы спрабуем на ўсякі выпадак не абвінаваціць, а раптам чалавек не будзе вінаваты, ці мы падаем аб'ектыўную інфармацыю, якую я лічу, што можна было знайсці. Калі я знайшла гэту інфармацыю, то медыа тым больш маглі знайсці. Таму ў гэтай сітуацыі 2 асноўных пункты. Першае, як гэта высвятляецца, і тут я б хацела таксама звярнуцца да медыа, што калі ласка, мяняйце фокус увагі з ахвяр пацярпелых на агрэсара. Пішыце пра гэта, шукайце гэта, доказы, ўсё што заўгодна. Другое, чаму жанчыны маўчаць? Мы зноў да гэтага прыходзім. Чаму гэтыя жанчыны, дзяўчыны, студэнткі не падалі ў суд? Ці ведаюць яны, як падаць у суд? Ці могуць яны? Таму што, наколькі мне вядома, потым тыя, хто падтрымлівалі гэтых студэнтак, не тое, што там усё спакойна і добра. Так што працяг, на жаль, я баюсь, што яшчэ будзе. Вось, таму прававая... Так, і мы будзем адсочваць гэту сітуацыю. І маё апошняе пытанне таксама вельмі важна. У многіх краінах свету цяпер прыходзяць да ўлады, так можна сказаць, правыя сілы, якія збольшага ставяць пад сумнеў існавання многіх гендерных праблемаў. І выступаюць за забарону абортаў і гэтак далей. Пытанне харасменту таксама тут можа стаць праблемным, як на яго глядзіцца, як яно разглядаецца. Гэта рэальнасць, якая будзе актуальная пэўны перыяд часу. Як вы, як гендерная актывістка, як феміністка, бачыце сваю грамадскую працу, сваю місію ў гэты перыяд? Падтрымліваць жанчын. Я думаю, што тое, што мы можам і шмат, гэта падтрымліваць жанчын, гэта рабіць жанчын больш устойлівымі, больш упэўненымі ў сабе, таму што і другое, тое, што мы насамрэч фем-супольнасцю беларускай намагаемся з 2020 года праводзіць гэтую паралель, што калі б у нас не было такога ўзроўню хатняга гвалту, такога ўзроўню харасменту і гвалту у міжасабовай камунікацыі, у нас не магло бы быць такога дзяржаўнага гвалту. Гэта вельмі ўзаемасвязана. Мы з'ехалі і мы зноў спрайзводзім тое самае. І яно зноў будзе раскручвацца да такіх жа маштабаў. На жаль, таму што пакуль мы гэта не сэнсуем і не зменім, мы нічога не зменім. І таму вось гэтае меркаванне, што спачатку палітыка, эканоміка, а потым яно, на жаль, не працуе не таму, што я феміністка і таму, што я супраць патрыархату, а таму, што яно не працуе. Таму што пакуль мы не будзем мець роўныя правы, пакуль жанчыны не будуць такімі самымі моцнымі, як мужчыны ў сваіх правах, мы не зможам пабудаваць дэмакратыю. І гэта вельмі важна зразумець. Таму працягваем працаваць, нічога нам не застаецца. Дзякуй вялікі. Гэта была гендерная актывістка Наста Базар, якая разам з праваабарончай арганізацыяй «Прававая ініцыятыва» падрыхтавала справаздачу пра сексуалізаваны харасмент у беларускім грамадстве і ў міграцыі. Я, Ганна Соусь, развітваюся з вамі. Заставайцеся ў бяспецы і са свабодай.